Мы часто кажам, Янка Купала – класік беларускай літаратуры. Чаму так? А таму, што класікі літаратуры дастойны служыць узорамі і настаўнікамі ва ўсім, што тычыцца валодання словам і атрымання ведаў. Таму што сёння творы гэтых людзей актуальны як ніколі. Іх ведаюць і паважаюць ва ўсім свеце. Возьмем верш Янкі Купалы «На нашым полі», напісаны ў далёкім 1934 годзе, а здаецца, як учора. На нашым полі, полі калгасным, дзянькі праходзяць весела, ясна. Дружна працуем мы грамадою, знацца не знаем, з горам, з бядою. Пры нашым ладзе, пры калектыўным, рукам падмогай служаць машыны. Болей не знаем сох на загонах, трактар нам цягне плугі, бароны. Сонейка ўзыдзе, сонейка зайдзе, сеем і полем шчыра, па праўдзе. Сеем, збіраем спелае збожжа, сабе, краіне багацце множым. Нізкі паклон працаўнікам сельскай гаспадаркі, адданым радзіме і сваёй зямельцы маці.